Шановное панство, наше падарожжа па гістарычных мясцінах Беларусі працягваецца. Ну, а як вы ведаеце, наша Беларусь, она делится на усходнюю, заходнюю, паўночную, паўднёвую. Ну, усходняя Беларусь находится на ўсходзе Беларусі, заходняя на захадзе Беларусі, паўднёвая на поўдні, а паўночная, правильно, на поўначы Беларусі. І тут на поўначы Беларусі ёсць вельмі цікавая вёсачка з назвай Язна. І знаходзіцца гэтая вёсачка у Мёрскім раёне Віцебскай вобласці, колішняе Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, хадземце знаёміцца з гэтай паўночнай вёскай. Наперад! Пра тое, што гэтая вёска Язна вельмі старажытнае, паважанае панства, гаворыць валун, які ляжыць пасярод вёскі тут з даўніх часоў. І па легендзе, што перадаецца з вусна ў вусны, вось тут у Язна, вось тут каля гэтага валуна вячэраў наш полацкі князь Усяслаў Чарадзей. І па меркаванні Язэпа Драздовіча, вось тут каля Язна зімавала войска Усяслава Чарадзея. І тут нават быў знойдзен пярсцёнак Усяслава Чарадзея. А яшчэ, паважанае панства, расказваюць вот што пад гэтым валуном вось Усяслаў Чарадзей схаваў скарб. А яшчэ, паважанае панства, вот што кажуць. Кажуць, што тут, ля гэтага каменя, таксама быў і наш з вами вялікі князь і кароль Стэфан Баторый, пасля таго, як вызваліў наш горад Полацак ад варожых войск Івана Жахлівага. Навукоўцы, паважанае панства, сцвярджаюць, што гэты вось валун сюды у Язна быў прынесены яшчэ аж ледніком 20 000 гадоў таму назад са Скандынавіі. Уяўляеце? О, колькі ён тут ляжыць у нас на Беларусі, у Язна. А яшчэ вось навукоўцы кажуць, што гэты валун у даўжыню 6,5 метраў, у шырыню 5 метраў. Ну, у глыбіню ніхто не мераў, ніхто не дакапваўся. Ну, і навукоўцы кажуць, што калі ось прыкінуць так на вока, вось так, то мусіць гэты валун важыць больш за 150 тонн. О, уяўляеце? Ну, і яшчэ навукоўцы, паважанае панства, кажуць, што гэты вось валун калісьці быў культавым месцам для нашых продкаў, язычнікаў. Сюды вось яны прыходзілі да гэтага валуна маліцца.
Гэты валун завуць талеркавы камень язнінскі. Шкада, пажанае панства, што і па сённяшні дзень гэты валун не абвешчаны помнікам прыроды рэспубліканскага значэння. І калі да гэтага валуна не паставіць шыльду, што ён ахоўваецца дзяржавай, то з ім можа стацца тое, што сталася з бабіным кабанчыкам пасля абвяшчэння ў нас афрыканскай чумы. Мы яго можам не пабачыць. Наша Беларусь даўна славілася валунамі і крыніцамі святымі з чыстай гаючай чароўнай вадою. Ёсць такая святая крыніца і тут ля Язна. Гэтая крынічка завецца Святы Ян. Тут здаўна людзі кажуць: пайду па ваду да Яна, пап'ю вады з-пад Яна. І гэтая вада тут не замярзае нават у лютыя маразы. І вада гэтая гаючая. Сюды вось прыязджалі да святога Яна, значыцца, вучоныя са сталіцы з Мінску і сказалі, што вада тут у гэтай крыніцы лячэбная. Людзі да гэтай крынічкі святога Яна здаўна ходзяць з усіх навакольных вёсак і прыязджаюць з гарадоў далёкіх, а 2 разы на год сюды ходзяць крэсным ходам. Моляцца тут ля гэтай крынічкі і асвячаюць ваду. Ходзяць сюды на дзень нараджэння святога Яна і на дзень адсячэння галавы Яна. Ну, па біблейскім жыццяпісе святы Ян — гэта Іоанн Хрысціцель ці Іоанн Прадцеча. І Бог святога Яна паслаў, каб вось папярэдзіць людзей аб хуткім прышэсці Хрыста і каб людзі падрыхтавалі для пакаяння свае сэрцы. Наши продкі, вось язычнікі, яны хадзілі маліцца да валуноў, да святых крыніц, і ля святых крыніц яны і сяліліся вось. І тут ля крыніцы святога Яна ёсць гарадзішча пад назвой Паддубнікі. Вось ад вёскі, якая колісь тут была, Паддубнікі. Ну, гэта гарадзішча, правда, ўсё парасло лесам зараз, але тут вось яшчэ за польскім часам у 1938 годзе былі праведзены раскопкі на гэтым гарадзішчы. І тут пазнаходзілі вось нажы, наканечнікі дзідаў, абломкі керамікі. І вось сказалі, што гэтае гарадзішча часоў днепрадзвінскай культуры. А адразу вось ля вёскі Язна праз возера знаходзіцца яшчэ адно гарадзішча днепрадзвінскай культуры. Шкада, вось праз возера туды цяжка дабрацца да яго. На гэтым гарадзішчы былі праведзены раскопкі, і тут знайшлі горн кавальскі. Відаць, тут кавалі жылі. А яшчэ тут на гарадзішчы пазнаходзілі наканечнікі дзідаў, стрэл. Некаторыя наканечнікі стрэл былі з шыпамі. А яшчэ тут знайшлі ланцужок бронзавы, часткі бранзалетаў, фібула. Ну і вось гэтыя гарадзішчы тут вакол гавораць, наколькі старажытная зямля вось гэта тут і наколькі вялікая гісторыя наша з вамі.
Вёска Язна, паважанае панства, раскінулася на беразе дзвюх азёр. Вось на беразе возера Малое Язна, там, дзе гарадзішча, і на беразе возера Вялікае Язна. Ну, а звязваюць гэтыя два возеры рэчка Язнянка. Ну, і расказваюць, што калісьці гэта было адно цэлае возера Язна. Але недзе ў 15 стагоддзі пракладалі сухапутны шлях на Полацак. А вось, ну і тут па возеры праклалі плаціну. Значит, зрабілі мост. Ну і вось так раздзялілася возера. Ну і яшчэ расказваюць, што вось па-стараславянску плаціна вось завецца Яз. І як быццам адсюль і назова возера Язна і вёскі Язна. Кажуць, што вось плаціну праз возера Язна будавалі шляхцічы корсакі тут. Ім тады, кажуць, і належала гэтая вёска Язна. Ну і вось упершыню гэтая вёска Язна, вось як уладанне корсакаў, узгадваецца ў 1475 годзе. А ў сярэдзіне вось 16 стагоддзя тут уладарыў такі Зміцер Корсак, вось. Ну і Зміцер Корсак быў адзіным сынам Богдана Астаф'евіча Корсака. Ён быў полацкі мастаўнічы, ну, сачыў за спраўнасцю мастоў і перапраў, каб всё было ў парадку. Ну і дзядзька, канешне, быў не бедны, і ў войска Вялікага княства Літоўска ў 1528 годзе Зміцер Богданович Корсак ставіў аж 33 коннікі збройна. При пану Зміцеру Богдановичу Корсаку Язна, значит, было цэнтрам маёнтка. Тут было 11 дымоў баярскіх, 29 дымоў, значит, людзей, дольнікаў і агароднікаў, стаяла 2 карчмы і была царква святога Спаса. Ну, а пасля ўжо Корсакаў тут уладарылі шляхцічы галемскія, пасля друцка-сакалінскія, затым козел-паклеўскія, коцелы, ну а пазней Язна зноў вярнулася да шляхцічаў Корсакаў. Шляхцічы Корсакі, яны шанавалі вось сваё Язна гэтае і шмат рабілі для гэтага паселішча, для людзей мясцовых. І калі ў 1828 годзе тут згарэла царква, то шляхцічы Корсакі хутка адбудавалі тут у Язна новую царкву. Ну, але на вялікі жаль, тая царква вось Корсакаў да нашых дзён не захавалася. А вось мураваную царкву, вось гэту царкву, яе ўжо пабудавалі тут у 1900 годзе. Ну, яна збудавана ў рэтраспектыўна-рускім стылі і асвяцілі гэту царкву ў гонар Преабражэння Гасподня. Гісторыкі, добры знаўца Міёршчыны Вітаўт Ярмалёнак расказвае, што вось адсюль, з гэтых прыступак ля царквы Преабражэння Гасподня ў 1926 годзе да народу тут мясцовага звярталіся знакамітыя два палітычна-грамадскія беларускія дзеячы. Гэта грамадоўцы Браніслаў Тарашкевіч і Сымон Рак-Міхайлоўскі. Яны вось адсюль заклікалі мясцовы народ змагацца за зямлю і волю, вызваляць заходнюю Беларусь ад
панской Польши. Ну, Сымон Рак-Михайловский и Бронислав Тарашкевич тут на Заходней Беларуси они вели, ну, довольно такое активное политичное житё. Ну, они тут отстаивали правы белорусов. Бронислав Тарашкевич и Сымон Рак-Михайловский, яны выступали супраць вось такой колонизаторской политики поляков на территории Заходней Беларуси. Яны отстаивали вось культуру и правы белорусов на этой территории. Ну, менавіта яны, до речи, вось организовали и кіравали товариством белорусских школ на Заходней Беларуси. Ну, и за эту ихнюю деятельность поляки их неаднойчы арыштоўвалі и садили у турму. Ну и вось перед чарговым арыштам сябры Сымона Рак-Михайловскага, значит, яго пераправили у бяспечнае добрае месца, у Советскую Беларусь, у Мінск. Яны лічылі, што там куецца сапраўднае беларускае шчасце. Ну, але шчасце Сымона Рак-Михайловскага там было нядоўгім, тому што бальшавікі яго там арыштавалі, сказали, что он агент польской разведки и расстреляли. Бронислава Тарашкевича за ягоную такую беларускую деятельность поляки посадили в турму, але вось большевики его вызвали з турмы и по обмену пераправили вось у советскую социалистичную краину. Ну, а там его хутка арыштавали и по справе так званой белорусского национального центра расстреляли. И вось такі лёс напаткаў не толькі гэтых двух знакамітых беларускіх адраджэнцаў. Вёска Язна, яна в большасці праваслаўная вёска. Ну і першы касцёл тут з'явіўся толькі за польскім часам у 1926 годзе. І будынак пад касцёл ахвяравалі шляхцічы Корсакі. Ну і вось яны аддалі дом пад касцёл, і у палове дома вось ішла, значыцца, імша, а ў другой палове дома жыў ксёндз, была плябань. І касцёл гэты быў асвечаны тут, які стаяў на гэтым самым месцы у гонар абраза Маці Божай Вастрабрамскай. Ну і ў 1939 годзе мясцовыя каталікі сабралі грошы і распачалі вось тут якраз побач будаўніцтва новага муравана касцёла. Але вось 1 верасня 1939 года пачалася другая сусветная вайна, сюды ўвайшлі бальшавікі, ну а новым уладам касцёл быў не патрэбны. Ну а за савецкім часам будынак касцёла, дзе людзі маліліся старога, быў зруйнаваны, знішчаны. І на месцы касцёла вось паставілі зараз крыж, і тут збіраюцца мясцовыя каталікі, сюды прыязджае ксёндз, а тут праходзяць набажэнствы, і людзі тут моляцца пану Богу і мараць аб тым, каб у Язна быў збудаваны святы касцёл. На вялікія святы вось сюды у Язна прыязджае ксёндз і разам з вернікамі вось моліцца каля крыжа, а пасля усе ідуць сюды на каталіцкія могілкі і тут спяваюць анёл панскі у памяць аб пахаваных на гэтых могілках. І тут на гэтых могілках вось пахаваны прадстаўнікі вось знакамітага беларускага роду Корсакаў, што жылі тут, якія вельмі шмат зрабілі для нашай айчыны. Але вось за савецкім часам іхнія надмагіллі паразбівалі, труны падаставалі і паўскрывалі. А вось тут вось на гэтым помніку калісьці стаяла скульптурка Маці Божай, і яна была зроблена з нейка такого дзіўнага сплаву. У ёй быў нейкі такі дзіўны механізм, таму што вось у ціхае надвор'е, калі чалавек падыходзіў да помніка, то скульптура Маці Божай паварочвалася да яго тварам.
яна рэагавала на цеплыню вось чалавечую. Але, відаць, вось тыя, хто падышоў сюды, каб руйнаваць гэтыя помнікі, не мелі ўнутры чалавечага цяпла. Падчас савецка-польскай вайны ў 1920 годзе тут ішлі баі, і загінуўшых жаўнераў войска польска хавалі ўязна вось на каталіцкіх гэтых могілках. Тады вось у войску польскім служыла і вельмі шмат беларусаў. Шкада, што вось гэтыя ваенныя могілкі за савецкім часам былі так вось зруйнаваныя. Шляхцічы Корсакі жылі вось тут уязна ў сваім доме да 1939 года. Але вось дом іхні, які стаяў тут на гэтым месцы, на вялікі жаль, да нашых дзён не захаваўся. На месцы дома Корсакаў сёння стаіць мясцовая больніца. Ну что ж, пожалуйста, панство, час развітвацца, так што поспехаў, усяго найлепшае, ну і да сустрэчы праз тыдзень у новым цікавым гістарычным месцы Беларусі. Всего найлепшае, да пабачэння!